Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Сёння мы працягваем дэбаты. Палітычнае жыццё Беларусі віруе за межамі краіны. Тут пачалася выбарчая кампанія ў каардынацыйную раду. А якія ж выбары? Ды без дэбатаў. Удзельнікі нашай праграмы спрачаюцца на тэмы, важныя для беларускага народа. Дэбаты адбываюцца па строгіх правілах. У кожнага ёсць час выказацца, раскрытыкаваць суперніка і адказаць на пытанні. Хто выглядае больш пераканаўча, вырашаеце вы, галасуючы ў чаце трансляцыі. Гэтае галасаванне пачнецца праз некалькі хвілінаў. Мадэрую дэбаты я, Павел Свердлоў. Ніхто з нас не хоча, каб на вуліцах Мінска палалі пакрышкі, а беларусы стралялі адно ў аднога. Але мірны пратэст супраць Лукашэнкі не прынес вынікаў ні ў 2020 годзе, ні ў 2010, ні ў 2006. Больш за тое, калі ўлады зразумелі, што небяспека мінула, яны абвясцілі мірныя маршы узброеным бунтам і масавымі беспарадкамі і пачалі жахлівыя рэпрэсіі супраць іх удзельнікаў. Атрымліваецца, улады самі даюць сваім апанентам зразумець, што ніякі сцэнар, акрамя сілавога, не спрацуе. Ці ўсё ж ёсць іншыя спосабы зрынуць дыктатуру і ажыццявіць у Беларусі дэмакратычныя перамены. Дыскутаваць паміж сабой пра гэта будуць удзельнікі нашых сённяшніх дэбатаў. Сябра руху супраціў Яраслаў Грыгор'яў і блогер і палітык Александр Кнырович. Яраслаў, Александр, прывітанне. Дзень добры. Вітаю. Александр Кнырович, блогер, палітык. У Беларусі займаўся бізнесам, часта выступаў у медыях. Больш за 4,5 гады правёў за кратамі па эканамічным артыкуле. Удзельнік каардынацыйнай рады другога склікання. На выбарах прадстаўляе блок Пракоп'ева-Ягорава. Яраслаў Грыгор'яў, прадстаўнік руху супраціў па моладзевай палітыцы, кіраўнік віленскай філіі руху беларускіх нацыяналістаў, у мінулым БРСМавец і старшыня беларускага моладзевага парламента, удзельнік каардынацыйнай рады другога склікання. Для пачатку некалькі разагрэвачных пытанняў. Папрашу суразмоўцаў адказваць максімальна каротка, бо для разгорнутага выказвання пазіцыі яшчэ будуць уласна дэбаты. Найперш, каротка абазначце свае думкі па тэме дэбатаў на дадзены момант. Давайте пачнем з Яраслава. Думка досыць простая, без сіловой кампаненты, без сілы як такой, наяўнасці сілы як такой і дэманстрацыі не можна дамагчыся перамогі. Александр. Менавіта сілавы супраціў не будзе падтрыманы беларускай грамадскасцю, для яго нет ніякіх моў і для яго няма ніякіх рэсурсаў. Дзякуй. Яшчэ одно пытанне. Ці лічыце вы аднога палітычнымі супернікамі? Александр, цяпер давайте вы. Я лічу, што зараз у каардынацыйную раду абіраюцца не супернікі. Мы павінны пабудаваць каардынацыйную раду як адзіную вежу пілу, і ёй патрэбны ўсе бакі, не гледзячы на некія іншыя погляды, магчыма, на асобныя пытанні. Ўсё ж таки гэта павінна быць адзіная вежа, і таму я не лічу майго партнёра па сённяшніх дэбатах нейкім супернікам. Я лічу супернікам менавіта рэжым Лукашэнкі. Яраслаў, вас з выбараў у каардынацыйную раду знялі. Ці лічыце вы супернікам Александра Кныровича? Абсолютно несправедливо знялі, і не, я таксама насамрэч магу далучыцца да слова Александра. Можем мы не сыходзіцца па некаторых пазіцыях, некаторыя у нас рэчы могуць быць нават супрацьлеглымі, але агулам у нас адзін вораг, у нас одна стратэгічная мэта, і на гэтым шляху я не бачу Александра апанента. Можа быць потым, калі мы уже будзем незалежнай Беларусі, калі мы здымем акупацыю, то тады, вядома, і будзем там апанентамі палітычнымі. А пакуль што нам трэба яднацца і быць разам. Дзякуй за гэтыя адказы. Яраслаў, распавядзіце пра свае палітычныя погляды. Таксама каротка. То я беларускі нацыяналіст, сябра руху беларускіх нацыяналістаў, таксама сябра руху супраціў, кансерватыўнага ухілу, нацыяналіст этнічнага, таксама схілу этнанацыяналіст. Дзякуй. Тое ж пытанне да вас, Александр. Распавядзіце ў двух словах, якую палітычную ідэалогію вы уяўляеце сабе блізкай. Я ўпэўнены, што беларусы гэта сучасная еўрапейская нацыя. Таму, напэўна, ёсць некае адрозненне ў тым, што я бачу, што ў Беларусі ёсць такі вялікі пласт каля 40% насельніцтва, якія больш глядзяць на тое, што зараз адбываецца ў свеце,
на сучасную демократию, на сучасную, прабачьте, капитализм, а не глядзяць у нашу гісторыю. Я лічу, што мои погляды супадаюць з гэтай часткай насельніцтва. Дзякуй вялікі. Для пачатку правядзем лёсаванне. Каб вызначыць, хто будзе прадстаўляць сваю пазіцыю першым, кінем манетку. Сёння у нас гэта 5 злотых, на адным баку лічбачка 5, на іншым баку арол, так што натуральна, арол ці рэшка. Александр, выбірайце, арол ці рэшка? Давайте я буду орлом. Орлом. Ярослав, згодны у гэтым лёсаванні за 5? Так, ну слухайте, теперь тут по 500, это же наша сакральная лічба, так что давайте так. Добра, кидаю монетку. І тут у нас арол. Александр Кнырович будзе пачынаць нашыя сённяшнія дэбаты. У гэтым раўндзе у кожнага ўдзельніка дэбатаў ёсць 3 хвіліны на тое, каб выказаць сваё гледзяшча і аргументы. Александр, вам слова. Я лічу, што беларускі пратэст 20-го года гэта мірны пратэст, выключна мірны пратэст, і гэта адлюстраванне беларускага менталітэту. Гэта вялікая каштоўнасць. І грамадзянская вайна, а менавіта гэта азначае сілавы варыянт, не будзе падтрымана самім грамадствам. Для гэтага няма ніякіх падстаў. І калі мы адсунем бок гэтую вялікую акалічнасць і паглядзім трохі уважлівей, што ж маецца на ўвазе пад гэтым сілавым рашэннем, у нас будзе толькі 3 варыянты. І першае, гэта інтэрвенцыя краін НАТО. І зноў пакідаючы ў бок маральны бок пытання, адзіны прыклад у Еўропе пасля Другой сусветнай вайны гэта Югославія. Але для гэтага патрэбна было, каб здарылася Срэбраніца. Гэта этнічны геноцид з колькасцю ахвяр до 8 тысяч чалавек. Відавочна сітуацыя ў Беларусі зараз максімальна далёка ад югослаўскай. Другі варыянт гэта інтэрвенцыя так званых палітычных добраахвотнікаў, чым палохаюць зараз по беларускаму ТВ. Ні адна з краін ЕС і нават Украіна не падтрымае фармаванне на сваёй тэрыторыі такіх частак, паколькі гэта будзе пагражаць унутранай бяспецы саміх краін. І Пол Каліновскага зараз з'яўляецца часткай ВЦУ. І пакуль войскі Беларусі знаходзяцца ўнутры краіны, каманда на пераход мяжы з боку Украіны відавочна не будзе. І ў гэтай частцы есть толькі адзіны прыклад, калі адбывалася вось такая інтэрвенцыя. Гэта былі так званыя намаганні нешта зрабіць у заліве Свіне ў 61 годзе на Кубе. Тады было 1500 гэтых самых кубінскіх добраахвотнікаў, і в выніку была вялікая параза. Ну і трэцяе, конечно, ёсць пытанне ўнутранай нейкай прэцэдэнтшыны. Не кажучы пра тое, наколькі далёкая такая ідэя ад свядомасці беларусаў у Беларусі, для паспяховай яе рэалізацыі трэба вялікая колькасць проста людзей са зброі і неўстойлівая внутренняя сітуацыя. Прыклад, гэта Петроград 2017, па першае ў лютым, а потым кастрычніку. Тады быў вялікі эканамічны крызіс, былі праблемы з лагістыкай па падвозе прадуктаў, было адступленне на фронтах і куча ўзброенага народа ў гарадах. Відавочна, што мы і ад гэтай сітуацыі максімальна далёкі. Ну і фактор России, любые теоретычныя развагі аб сілавым варыянце магчыма толькі ў той момант, калі Кремль будзе моцна заняты сваімі ўнутранымі праблемамі. Таму я лічу, што на гарызонце 10 гадоў гэта вельмі такая прывабная ідэя, але гэта не працоўны варыянт, няма умоваў, няма ресурсаў і няма падтрымкі ў грамадстве. Дзякуй, Александр. Яшчэ нават 20 секунд засталося, але красамоўства яно і палягае ў тым, каб сказаць думку нават карацей, чым ёсць на яе час. А зараз Ярослав Григор'яў мае свае 3 хвіліны дзеля таго, каб выказаць свае аргументы, і гэтыя аргументы, як я разумею, будуць на карысць сілавога сцэнара. Так, перадусім трэба разумець, рэальна ўяўляць, хто ёсць наш вораг. Акупацыйная калабаранцкая адміністрацыя рэжыму Лукашэнкі, яна грунтуе сваё жыццё на гвалце, выключна на гвалце. Яно ўжо дзесяцігоддзямі знішчае, забівае, катуе беларусаў. І іхнія выканаўцы, як топ-чыноўнікі, так і шараговыя, яны шмат хто павязаныя ў крыві. І вось гэтыя людзі, это вялікая праблема любой стратэгіі па мірным транзіце улады ў Беларусі. Бо гэтыя людзі разумеюць свае перспектывы, яны не дурні,
Яны знаюць, што это або турма у лепшым выпадку, калі яны яшчэ дацягнуць да яе, або іх проста разарвуць народныя масы. Адпаведна, яны будуць чапляцца і душыць любы супраціў да апошняга і падштурхоўваць астатніх людзей на тыя ж самыя злачынствы. Гэта вялікая праблема, і каб яе вырашыць, нам патрэбна трансляваць зразумелы ясны пасыл, што, зверніце ўвагу, беларускі народ паўстаў. Вы бачылі на ўласныя вочы сотні тысячаў людзей, сотні тысячаў беларусаў на плошчах, і я таксама там быў. Я бачыў страх у вачах сілавікоў, калі яны былі аточаныя народам. Яны зналі, што будь нешта яны зробяць не так, і іх знішчаць, іх разарвуць на кавалкі. Зразумела, тады у нас не было зброі, цяпер у нас зброя ёсць, і будзе яшчэ болей. Не той салковай спісанкі, што пакінулі вам маскоўскія гаспадары, а добрай зброі. Так тады у нас не было арганізаванасці. Цяпер у нас шмат добра арганізаваных, эфектыўных вайсковых адзінак. Таму зразумела, што на гэтым этапе шансаў у вас яшчэ меней. Таму добрая прапазіцыя. Здавайцеся, пераходзьце на бок народавай, і тады для вас будзе перагледжаная адказнасць. Дапамажыце нашаму змаганню, і вам будзе гарантавана амністыя. Бо калі вы не зробіце гэты выбар, мы знойдзем вас і знішчым, дзе б вы не былі, ці то ў Беларусі, ці то на балотах у вашых гаспадароў. Мы адкажам спаўна і за Шурка, і за Ганчара, і за Захаранку, і за Зельцара. Схавацца не атрымаецца. І вось кожны грамадзянскі і палітычны актывіст у Беларусі мусіць зрабіць все, каб гэта былі не проста пустыя пагрозы, а сапраўдны ультыматум, каб мы сапраўды маглі выканаць тое, аб чым я зараз сказаў. Кожны мусіць, як толькі магчыма, дапамагаць беларускім добраахвотнікам з рыштункам, з дронамі, асабістым персаналам і гэтак далей. Толькі так магчыма дасягнуць перамогі. Дзякуй вялікі, Ярослаў. Ваш час вы патрацілі на такі своеасаблівы зварот да беларускіх сілавікоў, але тым не менш, як на маю думку, пазіцыя выказаная максімальна зразумела. І таму цяпер мы пераходзім да наступнага раунда дэбатаў, які называецца «Пытаннячкі». Тут кожны ўдзельнік дэбатаў мае да 3 хвілінаў, за якія можна звярнуць увагу на слабыя бакі ў пазіцыі канкурэнта і задаць яму пытанне, як скарыстаюцца імі нашыя суразмоўцы. Зараз пабачым, а я нагадваю гледачам пра галасаванне ў чаце трансляцыі. Менавіта вы вызначаеце, хто пераможа на сённяшніх дэбатах. Выступаць зноў будуць нашыя дэбацёры па чарзе, і Александр пачынае. Пытанні і слабыя месцы ў пазіцыі канкурэнта. Ну, вельмі дзякуй за вельмі такую шчырую прамову, вельмі яскравую. Але ўсё ж таки гэты тэзіс аб тым, што беларусы знаходзяцца ў стане акупацыі, і беларусамі зараз кіруе некая калабрацыяністкая гэтая структура, гэта вельмі спрэчны тэзіс, і ён не падтрыманы з юрыдычнага боку, і мне падаецца, што ён вельмі такі безадказны. Калі ты знаходзішся ў стане акупацыі, так ты сам ні за што не адказваеш. Тебе нехта прыйшоў і нехта штосьці зрабіў. Але зараз у Беларусі менавіта тая ўлада, якая была падтрымана ў 94 годзе, за якую галасавалі людзі. І зараз у Беларусі каля 30% людзей, якія падоўжваюць падтрымліваць Лукашенко, каля 40%, якія так жадаюць перамен, але яны не будуць падтрымліваць людзей, якія забіваюць людзей, ну не ведаю, на вуліцах, или как бы робяць такія, ведаеце, суды лінчу, аб якіх кажа мой суразмоўца. Таму мне вельмі дзіўна гэта слухаць, і мне здаецца, што не гледзячы на вось такі добры пасыл ад гэтага, а ўсё ж таки, калі мы паглядзім у гісторыю, за астатнія 20 гадоў мы можам налічым на пальцах там 2 рук выпадкі, калі нехта рэальна змагаўся вось так з сілавым такім варыянтам з нашай улады. Гэта не тое, што падтрымліваюць зараз людзі і грамадзяне, не толькі людзі, якія там просто жывуць у Беларусі, а якія з'яўляюцца часткай грамадскай супольнасці, дэмакратычныя актывісты.
Таму у меня такое пытанне, колькі ўсяго было такіх выпадкаў, гэта першае. А другое, добра, ёсць ВСУ, добры прызыў падтрымліваць беларускіх добраахвотнікаў. Гэтыя людзі ахвяруюць жыццём сваім, і гэта вялікі чалавечы подвиг, гэта зразумела. Але як звязаная падтрымка палка Каліноўскага, які з'яўляецца часткай войск ВСУ і воюе з Россией, з некай змены влады ў Беларусі? На мой погляд, гэта ніяк не звязаныя рэчы, і гэта добра падтрымка добраахвотнікаў. Я яшчэ раз падкрэслю, я з вялікай павагай стаўлюся да гэтых людзей, але яны самі гавораць о том, што немагчыма перайсці мяжу і немагчыма перанесці вайну ў Беларусь. Таму мне здаецца, гэты погляд на свет, ён мае нейкі такое права на жыццё, але ён не знаходзіцца ў сённяшняй рэчаіснасці. І калі б я задаваў пытанне, то пытанне было б такое, з погляду майго суразмоўцы, з погляду Ярослава, якія патрэбныя рэсурсы, якая колькасць зброі, якая колькасць людзей, якія гэту зброю трымаюць у руках для того, каб гэта адбылося, і якія ахвяры сярод грамадства, сярод мірнага насельніцтва, і ён гатоў пайсці дзеля змены ўлады Беларусі. Александр, ваши 3 хвіліны скончыліся, пытанні зафіксаваныя, я нагадаю іх перад наступным раундам, калі прыйдзе час адказаў, а цяпер час Ярослава крытыкаваць пазіцыю Александра Кныровича. Калі ласка, Ярослав. Тут досыць лёгка, як мне падаецца, уже гэта было агучанае пытанне. Так якая альтэрнатыва фактычна? Так, гэта все кепска, гэта блага, это як же будуць біцца, будуць забіваць. Такая якая альтэрнатыва? Альтэрнатыва здацца. Просто даць гэтую краіну, нашу Беларусь, России. Вось адзінае выйсце. З чыстымі ручонкамі выйсце тут не атрымаецца. Трэба взять на себе адказнасць, знайсці мужнасць просто ў сабе і ўзяць гэтую адказнасць. Сказаць, іншага выйсця няма. Што датычыцца пытання да Александра, вось я б канкрэтны успомніў бы кейс датычна збораў для палка Каліноўскага на дроны. Бо відавочна, што гыбоўская прапаганда імкнецца ачарніць гэтае падраздзяленне, як і ўсе агулам. Стварае штучна, у тым ліку, раздзімае скандалы знутры этой арганізацыі з адзінай мэтой, каб это все разбурылася, каб яно стала некай маргінальнай групоўкай, каб пазбавіць ее рэальнай падтрымкі з боку беларусаў. І вось мне падаецца, што на Александра гэта прапаганда паўплывала і спрацавала, бо што менавіта тычыцца гэтага збору, ён сказаў, што я захоўваю нейтралітэт. Я его не падтрымліваю, нібыта все робіцца дастаткова і без майго удзелу. Падаецца зараз все, што б не рабілася, гэта недастаткова. Нам трэба звыш высілкі прыкладаць, каб дамагчыся перамогі. Так хацелася пачуць каментар вось Александра шода гэтага збору. Чаму менавіта ён адмовіўся, чаму ён не падтрымлівае такія цяжкія часы нашых байцоў? Бо кожны рубель, кожны дрон гэта ўратаванае жыццё. Вось тым пытанне. Дзякуй вялікі, Ярослаў, і пытанне зададзенае, а наступны раунд дэбатаў называецца спрэчка. Спрэчка – гэта рэакцыя на крытыку. У Ярослава Григор'ева і у Александра Кныровича ёсць да 3 хвілінаў, каб адказаць на крытычныя заўвагі іншага боку. А мы зноў будзем жорстка сачыць за часам, а вы, шаноўныя гледачы, галасаваць. Ярослав, у 2 словах нагадаю пытанні, якія задаў Александр. Самае важнае прагучала ў канцы, гэта пытанне рэсурсаў. Дзе возьмуцца рэсурсы, колькі трэба людзей. Далей пытанне ахвяраў. Якую колькасць ахвяр вы лічыце апраўданай падчас рэалізацыі такога сілавога сцэнара? І на пачатку яго выступа прагучала пытанне пра, у прынцыпе, паспяховасць вось такіх сілавых акцый супраць беларускіх уладаў за апошні час, за апошнія 20 гадоў. Я таксама не памятаю, каб беларускія вайскоўцы, беларускія міліцыянты нейкім чынам масава падтрымлівалі пратэстоўцаў, пераходзілі на іх бок за час выступленняў супраць іх. Што адкажаце на гэтае пытанне? А яны не будуць падтрымліваць нас, пакуль не пабачаць у нас сілу гэтую самую, бо там вайсковы склад ума,
зразумела, пакуль яны не пабачаць, на чый бок пераходзіць, яны не перайдуць, не будуць яны падтрымліваць тых, хто ім кветкі раздорвае. Гэта відавочна, это зразумела. Там, дарэчы, яшчэ вось Александр вспамінаў пра нібыта крыважэрнасць ось некую, пра ахвяры і так далей. Так, глядзіце, тут справа-то ў тым, што не мы гэта пачалі, вы разумееце? Яны ўжо забіваюць нас, ужо знішчаюць беларусаў у турмах, катуюць, страляюць па нас. І мы будзем здзейсняць самаабарону. Мы будзем біць у адказ. І будзем піць так доўга, так балюча, пакуль да іх не дойдзе. Ахвяраў з іхняго боку будзе столькі, сколькі спатрэбіцца. З нашага адпаведна іх не будзе увогуле, бо у нас будзе сучаснае ўзбраенне, у нас будуць дроны, ракеты ад нашых партнёраў. Бо ніхто зараз суседзяў не зацікаўлены, каб вось гэтае зло, гэтыя барбары межавалі з іхнімі краінамі. Ні Літва, ні Польша, ні Украіна, тым больш, бо на іх наўпростава здзейсняўся напад. Другое пытанне датычылася наяўнасці ресурсаў. Так давайте я зусім недавно, гэта было, зусім недавно быў выпадак, калі тэрарыст Гіркін перайшоў межу Украіны і захапіў абласны цэнтр з вялікай тэрыторыі. Так вось, я думаю, будзе цікава даведацца Александру і крытыкам палка Каліноўскага, што нібыта там мала людзей, колькі у яго было асабістага складу. Вось вы знаете, Александр, а там было 53 чалавекі. 53. Думаеце, шмат у іх было танкаў, ракет? Не было абсолютно нічога. Пра гэта шмат хто казаў з нашых дзячоў, і той же Зенон Пазняк, што не патрэбна нам сунуцца на іхнія міны, сваміўшы галаву. Трэба дачакацца моманту, калі ты, можа, фізічна здыхне гэты дыктатар, або нешта іншае будзе перадрага ў іхняй палітычнай сістэме. І тады, калі мы дачакаемся гэтага моманту, не трэба будзе з десяткаў і сотняў тысяч людзей. Дастаткова будзе гэтых 50 чалавек. А такіх у нас ёсць нашмат болей. Адпаведна, і я яшчэ раз пра гэта кажу, зброя у нас ужо ёсць, у нас ёсць арганізаванасць і будзе яшчэ болей. Нібыта на ўсё я адказаў, адпаведна. Дзякуй вялікі, Яраславу, і часу засталося не так шмат. Гэта былі адказы Яраслава Григор'ева з руху «Супраціў». А цяпер адказы Александра Кныровіча з блока Прокоп'ева-Егорова на пытанні, якія яму задаў Яраслав. Там я пачуў два асноўныя пытанні. Першае, якія ж існуюць эфектыўныя альтэрнатывы для сілавога шляху вызвалення Беларусі у яго. І другое, гэта вось пазіцыя Александра па падтрымцы палка імя Каліноўскага. Александр, вам слова. Ну, дзякуй за добрае пытанне. Па-першае, наконт палка. Я заўсёды асабіста выбіраю, якія ініцыятывы мне падтрымаць, якія не. Я ахвяраваў палку асабістыя грошы, і таму нельга казаць, што я не падтрымліваю полк. Я падтрымліваю гэтых людзей, і яшчэ раз падкрэслю, што я лічу, што тыя людзі, якія рызыкуюць жыццём зараз у вайне, гэта сапраўдныя героі. Але калі я асабіста чытаю аб тым, ну, некія, ведаеце, некія размовы, некую інфармацыю, не толькі публічную, але і не публічную, аб тым, што адбываецца ў самім штабе палка Каліноўскага, я ў гэты час лічу, што я маю права выбіраць асабіста, каго падтрымліваць, каго не. У гэты час менавіта штаб, не сам полк і не тых людзей, якія знаходзяцца на перадавой. Нет. І по-другое, у гэтай часткі мы размаўлялі з Балаганам, у нас няма ніякіх каких-то взаимных непаразуменняў, і самае галоўнае, што тая мэта, якую ён ставіў сябе, 100 дронаў, была выканана, мне падаецца, за 2 дня ці за 1 дзень. То бок, мэта была дасягнута і без майго удзелу. Таму я буду падтрымліваць наших добраахвотнікаў, але тады, калі я сам палічу, што я павінен гэта зрабіць у той форме, якой я жадаю гэта зрабіць. Я нагадаю, што я вельмі падтрымліваў той збор, які быў для наших палітвязняў. Я удзельнічаў ва ўсіх мерапрыемствах і асабіста таксама ахвяраваў. Гэта моя пазіцыя. Я лічу, што ў новай Беларусі будучыні кожны будзе мець права выбара. Гэта тое, аб чым мы кажам. Тое, што датычыцца які іншы шлях, калі мы паглядзім на тое, што адбывалася ў Еўропе 100 гадоў таму, уся Еўропа была аўтаркратыямі і дыктатурамі. І за гэты час, за 80 гадоў,
с нечым. За 80 гадоў мы маем 27 краін Еўропы, якія знаходзяцца ў том стане, дэмакратычным стане зараз. І не адбылося такого, што яны хадзілі, былі асобныя рэчы, але ўсё ж таки гэта не было ўзброеным супрацівам, гэта было паступовае эвалюцыйнае развіццё. Таму я лічу, што зараз нам, па-першае, трэба сфармаваць свой самы, тое, што я называю вежай сілы, тую самую адзіную сілу з ідэалогіяй, з якой будуць размаўляць наши міжнародныя партнёры, якая будзе мець давер ад дыаспоры, і на якую з якой змогуць звярнуцца тыя людзі, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, і з якой будуць размаўляць тады, калі зменіцца трохі сітуацыя і будзе хістацца сітуацыя. Нам трэба будаваць больш грунтоўную апору, больш грунтоўны блок, чым проста асабістваць некае асобнае сілавы супраціў. Дзякуй вялікі, Александр, амаль секунда ў секунду. І ад спрэчкі мы пераходзім да заключных словаў. Гэта апошняя частка дэбатаў. Супернікі маюць па 3 хвіліны, каб патлумачыць гледачам, чаму менавіта той, а не іншы бок перамог у спрэчцы. А гледачы маюць апошнія хвіліны дзеля таго, каб зрабіць свае высновы і прагаласаваць. Літаральна праз 6 хвілінаў галасаванне скончыцца. Выступаем, як звычайна, па чарзе. І тут будзе пачынаць Ярослаў, таму што Александра мы толькі што слухалі. Калі ласка. Позиция силового супротиву есть пераможной, бо это позиция большасці грамадства. Я не знаю, з якіх крыніцаў робіць высновы Александр, кажучы про тое, што нібыта не падтрыманая будзе гэтая ініцыятыва. Я памятаю, што это уже далёка не першы раз падымаецца вось гэта тэма, уздымаецца ў соцсетках і па СМІ, і я бачыў апытанне на буйнейшых незалежных СМІ беларускіх. Тое і Белсат, і наша Ніва, і тады пераважная большасць, страна для жизни таксама, пераважная большасць беларусаў галасавала за тое, што кветак больш не будзе. Так, адпаведна, мне падаецца, што палітык адказны мусіць рэагаваць на запад грамадства і імкнуцца задаволіць гэты попыт. Заключэнне хочу таксама дадаць, што вось на Магілёўшчыне, калі здараліся пратэсты 2020, я памятаю, як мы дэжурылі пад ІЧУ, міністр юстыцыі загадаў усіх выпускаць з-па-за кратаў. І тады вельмі доўга на тым займаліся, па чалавеку раз на паўгадзіны. Выйшаў до нас вечером начальник ИЧУ и сказал: а вось у нас уже працоўны дзень скончыўся, так мы идем по хатах разъезжаться, всех остатніх завтра выпустим. Адпаведна, нас это обурыло. Я памятаю, с бацьками вось затрыманых мы вырашылі, что мы перакрыем им дорогу и не отпустим, не даймо проехать до тых пор, пакуль яны не отпустят остатніх. Навошта будем чакаць, пакуль наши люди застануцца па-за кратамі яшчэ на одну ночь, правильно? Это недарэчна. Так вось, тады мы перакрылі дорогу, яны не могли проехать, нішто міліцыя не могла нам зрабіць, бо она была ў меншасці. І тады з натоўпу меня схапила рука и оттягнула. И у той момент я вельмі расчараваўся менавіта ў пратэсце, бо подумал, як же так? Як мы не можем отстоять своих же людей? Чаму мяне свае ж не даюць абараніць годнасць беларусаў? І толькі потым я уже зразумеў, что хутчэй за все это был некі падментаваны чалавек, якого была задача не допустить таких провокаций. Так я закликаю и остатніх беларусаў не дать вось таким людям, якія нібыта мімікруюць под наших хаўруснікаў, змяніць вашу позицию. Верьте, знайте, что большасць за гэты сценар. Рыхтуйцеся, ходите на стрельбы, ходите ў мацоўню, падтрымуйте фізічны стан і рыхтуйцеся, бо іншага выйсця здабыць перамогу у нас няма. Памятайце про гэта, бо традыцыя нашего змагання, яна налічваецца стагоддзямі. Так я закликаю кожного беларуса и беларуску вспомнить нашу традыцыю, каб менавіта слуцкі збройны чын і чорны кот былі для нас опорамі, а не вось гэтыя гендерныя квоты ліберальныя і іншая безглуздзіца. Жыве Беларусь, жыве вечна. Жыве Беларусь. Адразу пасля дэбатаў у трэнажорную залю. Александр, ваши 3 хвіліны на тое, каб давесці, што ўсё ж таки вы маеце рацыю і ваша пазіцыя мацнейшая за пазіцыю вашага апанента. По-перше, я хотел бы отказать Ярославу. Живе вечно, в первую чергу.
А далее разважаць аб тым, что протест 2020 года был вельмі краткотэрміновый и не имел под собой идеологичных подстав. Нам трэба выбудовать нашу идеологию. Якая у нас краіна, якую краіну мы жадаем убачыць. Тады, калі адбудзецца ці сілавы варыянт, ці нейкі іншы варыянт. Но якая краіна? Дзе мы жадаем жыць? Гэта першае. Па-другое, калі мы паглядзім на досвед, напрыклад, Германии, з 5-го раза там адбылася дэмакратычная змена ўлады. 5 разоў. Тое, што не здарылася ў 1918 годзе, тое, што было страчана ў 1991 годзе, тое, што было не адбылося ў 2020 годзе, абавязкова калісьці адбудзецца, але гэтаму патрэбна больш грунтоўная аснова, больш грунтоўны блок, чым проста змена Лукашэнкі на кагосьці іншага. Таму што мы атрымаем новага Лукашэнка, не болей за тое. Нам трэба асэнсаванае грамадства і трэба такі рух наперад крок за крокам. Для меня вельмі важным у 2020 годзе былі ўсе гэтыя лавачкі і все гэтыя кветкі. Гэта наш менталітэт, мы такія, мы больш падобныя да сённяшніх еўрапейцаў, мы знаходзімся наперадзе ад той улады, якая зараз сёння есть. І гэта не трэба разбураць. Гэта каштоўнасць, з якой мы пойдзем далей. Таму на гэтай падставе трэба будаваць. Я, ведаеце, калі я гляжу на апытанкі, напрыклад, апытанкі наконт стаўлення беларусаў да вайны в Украіне. Калі мы лічым тое, калі мы чытаем тое, што адбываецца ў Расіі, так там 2/3 за тое, каб перамагчы Украіну не павінна існаваць. Калі мы глядзім такія ж апытанкі ў Беларусі, 70% не жадаюць ніякай вайны. 70% жадаюць, каб зараз утварыўся мір. Каб ніхто не перамог, перамагла Украіна ці Расія, там можа быць некае асаблівае стаўленне, і беларускае грамадства вельмі падзеленае паміж еўрапейскай часткай і такой расійска-савецкай. Але стаўленне цалкам мір гэта галоўны. Таму я вельмі сумнеюся, што есть вялікая частка беларусаў. З другога боку, яна заўсёды есть. Заўсёды у любой краіне есть вельмі такая маладая частка грамадства, якая жадае змен сёння. Менавіта сёння, не трэба ей перашкаджаць, таму што калі Ярослав ведае, як сёння такім чынам перамагчы рэжым, то я не той чалавек, які будзе яму перашкаджаць. Але я ўпэўнены, што трэба такі больш грунтоўныя падставы, больш сур'ёзны рух. І, канешне, Беларусь будзе ў Еўропе. Беларусь будзе ў Еўропе. Тым ці іншым чынам. Дзякуй вялікі, Александр. Звяртаюся апошні раз да нашых гледачоў. Ёсць апошнія 10 секунд на тое, каб прагаласаваць. Пакуль мы развітваемся з удзельнікамі нашых дэбатаў. Абавязковая праграма на гэтым скончаная. Ярослав і Александр, шчыры вам дзякуй і да пабачэння. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь. Дзякуй вялікі за грунтоўную размову, жыве вечна. Жыве вечна, і я хацеў бы сказаць, што мы пачулі сапраўды вельмі грунтоўныя аргументы і за сілавы сцэнар, і супраць, вельмі грунтоўныя аргументы ад вельмі цікавых суразмоўцаў, якіх, безумоўна, чакае вялікая палітычная будучыня. Калі не сёння ўжо ўнутры Беларусі, то заўтра, калі дэмакратычныя перамены ўсё ж такі адбудуцца. На гэтым я, Павел Свердлоў, з вами таксама развітваюся, а нам усім застаецца даведацца, хто ж сёння быў больш пераканаўчым, то пераходзім да падвядзення вынікаў. Ну вось, зараз прыйшоў час і падвесці вынікі і па традыцыі разам са мной, гэта значыцца са Змітром Лукашуком у студыі. Дзякуй яму вялікі, наш ужо, можна сказаць, штатны аналітык і эксперт па дэбатах, медыа-эксперт, старшы аналітык медыа IQ Паўлюк Быкоўскі. Прывітанне, Паўлюк. Вітаю вас, вітаю ваш слухачы і гледачы. Да, дзякуй вялікі, што мало того, што прыйшлі, але уважліва праслухалі гэтыя дэбаты. Зараз я папрашу яшчэ раз вывесці, калі ласка, на экран вынікі галасавання нашых гледачоў дэбатаў. Як вы бачыце, Александр Кныровіч, блогер, палітык, які прадстаўляе выбарчы спіс
блок Прокоп'ева Егорова атрымаў 30% гледачоў, 30% сімпатыі наших гледачоў. Ярослав Григор'яў, прадстаўнік руху супраціў, 70%. Ну, ось, умоўна кажучы, можна засведчыць перамогу паводле глядацкага галасавання Ярослава. Але перш чым я папрашу ваше меркаванне выказаць дакладней ваш голас, за кого вы аддалі б ці аддалі, можа быць, я хацеў бы па дэбатах. Хто, на ваш погляд, быў больш пераканаўчы? Ну, глядзіце, тут вынікі галасавання аказались падобныя на прынцып Парета, таму можна разглядаць іх по-рознаму, хто сапраўды перамог. Я не пабачыў сапраўдных аргументаў ні за, ні супраць сілавога варыянту. Мінулым разам, калі была падобная тэма, то былі абгрунтаванні. Іншае пытанне, што там было больш засярожана на тым, якім чынам сілавы варыянт і што такое сілавы варыянт. І сілавы варыянт — это калі робіць это нехта, допустим, пераворот, палацавы пераворот у Беларусі, это таксама можа быць сілавы варыянт. Або это знешняе ўмешальніцтва і так далей. Тут было разуменне таго, што сілавы варыянт — это тое, што будзе ізвне на тэрыторыю Беларусі, добраахвотнікі, беларускія сілы, але з гэтым было паразуменне, не было паразумення добрае это ці кепскай, і пытанне, якое паставіў Кныровіч наконт таго, колькі у вас сілаў, колькі за вами стаіць дывізій за папам рымскім, як у тым гістарычным анекдоце. На гэтае пытанне не было адказу, колькі ахвяр вы гатовыя дапусціць, не было адказу сапраўднага. Гэтыя пытанні не былі заўважаныя, але Ярослав Григор'яў больш ціснуў на тое, што калі у вас не будзе сілы, на вас не звернуць увагу, на ваш бок не пяройдуць. І гэтыя выказванні падобна для аўдыторыі былі больш пераканаўчыя. Больш за тое, цікава, што ў гэтай размове былі два суразмоўцы з вельмі вялікім, так скажем, бэкграундам, і можна было кожнаму учапіцца ў персанальныя, так скажем, дадзеныя адзін аднаго і паспрачацца пра гэта. Але гэтага не адбылося, і гэта цікава. Можа, просто не ведалі, не падрыхтаваліся? І гэта таксама можа быць, таму хай наша аўдыторыя сама пагугліць, што за чым, хто за кім стаіць, і які бэкграунд у кожнага з удзельнікаў быў. Але з другога боку, без пераходу на асобы, это было больш чысты эксперымент. Я бы зазначыў, што на баку Григор'ева было тое, што ён з такім юнацкім максімалізмам выступаў, і ён быў аптымістычна настроены, што рана ці позна наш час прыйдзе гэта зрабіць. Кныровіч, ужо маючы досвед пэўны год, маючы досвед складанай бізнес-працы, абапіраўся на тое, што цяжка падобныя рэчы вырашаюцца, і звяртал увагу на адказнасць пры прыняцці рашэнняў. Але гэтыя рэчы, відавочна, не могуць быць папулярнымі, бо прасцей паставіць пытанне рубам і сказаць, вот мы дасягнем такой-то мэты, ну, мы мусім рабіць тое і тое. З таго, што мне падаецца, таксама засталося трошки за межамі дыскусіі. Вось адзін з аргументаў Кныровіча, у яго запыталіся, чаму вы не ахвяруеце на беларускіх добраахвотнікаў. Ён сказаў, што он ахвяраваў, але вось зараз у сувязі з рознымі разборкамі з штабам палка ён будзе разважаць, каму ахвяраваць, каму не ахвяраваць. Я думаю, што яны не раскрылі б сваю пазіцыю па-сапраўднаму ў гэтым пытанні, бо не все разумеюць, пра што ідзе гаворка, і не ўсе будуць гатовы ацаніць, так ён на чыім баку ахвяруе ці не. Але важна, што падводзячы рысу, яны разам сказалі «Жыве Беларусь, жыве вечна», то бок тут у іх ужо супалі пазіцыі. Ўсё ж такі, калі казаць пра... Ну, па-першае, абодва, наколькі я таксама глядзеў, былі эмацыйныя і апелявалі да эмоцый гледачоў. Я так разумею, што Кныровічу нават яго медыйнасць і яго уменне націснуць на тыя глядацкія сімпатыі, якія існуюць, у дадзеным выпадку не спрацавалі, ці што ж ўсё ж такі найперш схіліла нашых гледачоў на бок Григор'ева? Ну,
тут можна рабіць толькі разважанні, што это магло бы быць, і цалкам магчыма, што гэта было неасцярожнае выказванне Кныровіча наконт таго, што не шкадуе беларусаў, які стаяць на межах. Зараз уже нават мемы і карикатуры на гэты конт з'явіліся. Гэта тое, што запамінаецца. Вот мемы жывуць сваім жыццём, і часам палітыкам ці грамадскім дзеячам даводзіцца много плаціць за выпадкова вырваўшыся слоўцаў. Ну так, мы з вами мінулы раз, калі аналізавалі вынік дэбатаў, вы ўсё ж таки казалі пра там гарвардскі фармат, оксфордскі, да, выбачаюся, фармат, падыходы. У дадзеным выпадку, як вот вы маглі ахарактарызаваць? Тут, насамрэч, менавіта як чыстых аргументаў было мала. Вы слушна сказалі наконт таго, што тут былі эмоцыі. Найперш, пры гэтым былі гатовыя канструкцыі ідэалагічныя, за якімі можна ісці або не ісці. То бок для аднадумцаў яны былі пераканаўчымі. А з другого боку, ну вот калі па суме фактараў Кныровіч на галасаванні прайграў, то Григор'ев выйграў і таму што малады, і ў прынцыпе новы твар у значнай ступені, хаця насамрэч не зусім новы чалавек у беларускай палітычнай сферы. І акрамя таго ён казаў тое, што давала надзею. Тое, што казаў Кныровіч, больш заклікала да роздуму і гэтак далей, але вось гэтыя рэчы яны больш складаныя і рэдка атрымліваюць падтрымку. Тому то бок для палітычных дэбатаў было не вельмі зразумела, так скажем, лозунгавая пазіцыя кожнага, але пазіцыя Григор'ева была больш зразумелая з пункту гледжання таго, што без сілавого варыянта уладу ў Беларусі не памяняеш. Но увогуле якія ўражанні, вот как бы людзі паступова пачынаюць, ну не ўсе там ці ўвогуле гэта у дадзеным выпадку спрацоўвае і не разумець, што такое дэбаты, як на іх там працаваць, ці это залежыць індывідуальна ад кожнага. Па-першае, індывідуальна, па-другое, калі б гэта былі дэбаты, якія адбываюцца раз за разам, і можна паглядзець на іншыя дэбаты і паўтарацца, ну і станавіцца лепей. Для гэтага трэба пэўны, так мовіць, фазавы пераход. Зараз яго пакуль не адбылося. Доўга не было ніякіх дэбатаў, можа быць, за выключэннем Еўрарадыё. Зараз з'явілася шмат дэбатаў, але ніхто не можа паглядзець гэта ўсё, бо яно вельмі сцісла па часе адбываецца. Для нармальнага росту трэба і каб часа хапала ўсё паглядзець, і каб дэбаты былі пабудаваныя правільна і быў абмен аргументамі. Сёння мы маем дакладна тое, што удзельнікам дэбатаў абмяжоўваюць час, робяць роўныя умовы, але вось прымушаць іх адказваць на пытанні, не яны самі сябе не прывышаюць адзін аднаго, ну, не вядучыя, але не факт, што у вядучых такая роля мусіць быць, менавіта дабівацца адказу на пытанне. Ёсць розныя фарматы, але збольшага мне падаецца, што ўсё ж такі аўдыторыі складана вызначыцца, хто на чым стаіць і куды рухаецца. Ну да, гэта трошку іншае ўжо не ведаюць, і это ўжо такі класычны варыянт дэбатаў, калі ўсё ж такі там ці вядоўца, ці супернік, але патрабуе конкретнага адказу на пастаўленае пытанне. У дадзеным выпадку тут бываюць розныя фарматы, таму не факт, што это менавіта абавязковая праграма, але тое, што ні ў вас, ні на іншых дэбатах такога зараз не адбываецца, ну гэта патрабуе больш часу для того, каб грамадства разабралася і прыняла пэўнае рашэнне. Само па сабе сёння слухаць было цікава, і было цікава даведацца дадатковыя штрышкі да біяграфіі з кожных з персанажаў. Пакуль не даведаліся, но хтосьці, хто не агучана было нейкія факты, хто каму цікава, той можа сапраўды, як сказаў Паўлюк, да, гугліць. Як той казаў, Google нам боженька навошта даў. Так, усе, хто расцягваюць беларусаў па розных накірунках, розных сцэнарах, не набліжаюць вызваленне Беларусі, бо беларусы вельмі абмежаваныя ў рэсурсах, няма чым раскідывацца. Вось такую выснову падвёў глядач пад нікам Сім-Сім. Ну, глядзіце, гэта ў аўтарытарным грамадстве, дзе ёсць адзін лідар, і як загадаў, так і зробяць паводле прямой іерархіі прэзідэнцкай вертыкалі. У дэмакратычным грамадстве трэба ўсіх у чымсьці пераканаць, каб рабіць нешта супольна. Таму і карысныя дэбаты.
Дзякуй вялікі. Ну і по традыцыі задам сваё любімае пытанне. Асабіста вы ўсё ж такі за каго б пакінулі свой голас? У гэтых дэбатах, на жаль, я бы ні на кого не прагаласаваў, бо яны не пераканалі мяне. Нават на эмацыйным такім ладно. Не. Бо мне было недастаткова таго, што яны сказалі, для того, каб зрабіць выбары, прагаласаваць за кагосьці з іх. Таму лічыце, што я прагаласаваў супраць усіх, але я разумею, чаму перамог Григор'еў, і я разумею, што як аратар ён у этой сітуацыі выйграў. Ну што ж, я кажу, што вот гэтае, ў прынцыпе, такое выказванне Паўлюка, гэта падстава задумацца ўсім палітыкам, ці хто хоча паспрабаваць сябе ў палітыцы, што трэба уметь аргументаваць, даводзіць і пераконаваць. Вось Паўлюка не пераканалі, і голас яго застаўся пры ім, а маглі б атрымаць на сваю карысць. Але шумаем, тумаем, як кажуць. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Ну і я яшчэ раз дзякую нашим сённяшнім удзельнікам дэбатаў Александру Кныровічу і Ярославу Григор'ева. Ну і яшчэ больш асабіста ад сябе дзякую Паўлюку Быкоўскаму, нашаму медыаэксперту і старшаму аналітыку Media IQ за тое, што па традыцыі вас аналізуе дакладней тое, як вы сябе пачуваеце ў дэбатах. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, да наступных дэбатаў. Жыве Беларусь! Жыве вечна!